Гэтыя артысты намініраваны на вылет. Прагаласуй, хто застанецца ў чарце 40. Да сярэдзіны аўторка заходзь у тэлеграм-канал Музыкоўскага і ратуй беларускую песню, якая больш за ўсё табе спадабалася. Зараз хуценька распавяду, хто намінуецца на вылет. Такіх артыстаў 10, а выратуюць толькі 3, астатнія пакідаюць плейліст. Я падаю ў цябе, твоих вачах любовь. Беларускі трэп робіць байскі, трэк падае, гучыць прыемна, цікава і нават пагружае ў транс. Твои руки лётыя, мы давно не греем. Вельмі хітовым атрымаўся трэк «Горькі шакалад» у Holy Flame і Real Girl. Этим горький шоколад тает на твоих губах, прям как мы. Як удар молата зараз прагучыць металкор ад The Heretic і Subcortex. Як я памятаю, гэтая песня намінуецца на вылет ужо другі раз, але мінулы раз слухачы яе выратавалі. Што ж будзе цяпер? Хіцяра ад безбілета «Мая краіна Беларусь» святкуе 25 гадоў. У гонар гэтай падзеі Віталік артыст выпусціў святочны рэліз з новымі версіямі гэтай песні. Шкада, канешне, што яго каманда не арганізавала трыб'ют-альбом, дзе можна было б паслухаць версіі гэтай песні ад іншых беларускіх музыкаў. Далей ідзе прыджазоўны рок ад гурта Дэмпо. З музычнага пункту гледжання гэта вельмі моцны гурт. Засталося прыдумаць, як часцей трапляць на вочы слухачоў. Што трэба зрабіць? Прыйсці ў тэлеграм-канал Музыкоўскага і пакінуць свой голас за беларускі трэк, які вам больш за ўсё спадабаўся. Такім чынам у чарт 40 трапляюць лепшыя і самыя актуальныя трэкі па версіі слухачоў.